Жарты скончыліся, справы пайшлі вельмі далёка. Прэм'ер Польшчы Матэуш Маравецкі кажа, што польская мяжа будзе апошнім рубіконам для дзеянняў Лукашэнкі. Самымі словамі рэжым стрымаць не выйдзе, а таму маюць быць моцныя санкцыі. Больш за тое, Польшча, Літва і Латвія абмяркоўваюць увядзенне 4-го артыкулу НАТО. Гаворка ідзе пра пагрозу для тэрытарыяльнай еднасці, палітычнай незалежнасці і бяспекі. Уключаецца да размоваў пра крызіс і Владзімір Пуцін і выказвае гатовасць яго развязваць. Ды вінаваціць Захад у тым, што палітыкі спрабуюць скінуць адказнасць на Расею. Любіць Пуцін спадарства зрабіць вялікія вочы і пытаць, а я тут пры чым? Палітычная гульня на чалавечай трагедыі. Вітаю, спадарства, напружанне і пагрозы бяспецы цэлага рэгіёну. Гэта галоўная тэма сённяшняга эфіру. Ці зможа Еўразвяз даць рашучы адказ Александру Лукашэнку, які тэрарызуе суседзяў і зрабіў з мігрантаў жывую зброю? А вось тут, думаю, усе пагаджаюцца і кажуць адзінагалосна. Гэта віна Лукашэнкі. Гэта ён намагаецца дэстабілізаваць сітуацыю на мяжы. Гэта ўсе разумеюць. Прапаганда паказвае карцінку, як дапамагае мігрантам, а ў нашай студыі Мікалай Халезін распавядзе, як гэтак званыя сілавікі наладзілі бізнес на чалавечай бядзе і прадаюць ежу і тавары мігрантам. Офицеры внутренних войск открыли торговлю очень серьезную. То есть это поставка еды и напитков для беженцев. Голас з Берліну адмыслова для Белсату сітуацыю на мяжы каментуе нямецкі журналіст-міжнароднік з выдання «Die Zeit». Матіас Нас зрабіў ён і вялікае інтэрв'ю са Святланай Ціханаўскай. Яна вельмі харызматычная. Яна пераканаўшы палітык, хаця сама пра сябе кажа, што яна толькі лідар на пераходны перыяд. Але я лічу, што яна вырасла на сапраўднага палітыка. Польскія памежнікі ўжо стала ды цярпліва ліквідуюць спробы прарваць мяжу ды затрымліваюць тых, каму ўдалося яе нелегальна перайсці. На мяжу на пачатку тыдня рушылі калоны мігрантаў у суправаджэнні ўзброеных людзей у форме. Былі спробы прарыву агароджы, знішчэння запораў, а потым паўстаў цэлы мігранцкі лагер намётаў. Людзі секлі дрэвы, раскладалі вогнішча, а ў выпадку спробаў вярнуцца чулі стрэлы. На мяжу праехалі дзяржаўныя і расейскія прапагандысты рабіць сюжэты, а Александр Лукашенко, які сам жа гэтых людзей загадаў звозіць у Беларусь, цяпер абвінаваціў ва ўсім суседзяў, ды нават пагуляў у чалавечнага і загадаў аказаць дапамогу. Як яна выглядае насамрэч, а не перад камерамі прапаганды, мы яшчэ сёння абавязкова паразмаўляем, а пакуль узгадаем, як абвастралася сітуацыя на мяжы цягам тыдня. Панядзелак, раніца. Заўважаная калона мігрантаў, якая накіроўваецца ў бок мяжы з Польшаю. Пераход Брузгі-Кузніца. У гэты момант і надалей калону кантралююць узброеныя беларускія вайскоўцы ды сілавікі. Мігранты збочваюць у лес і збіраюцца каля агароджы, якую збудавала Польшча на мяжы з Беларусю. Іх ужо чакаюць польскія памежнікі, вайскоўцы, паліцыя ды верталёт. Агулам больш за 25 тысяч службоўцаў. З улікам заяваў афіцыйных асобаў Польшчы пра канцэнтрацыю узброеных сілаў і тэхнікі паблізу мяжы не выключаем правакацыйных дзеянняў польскага боку, накіраваных на апраўданне ўжывання фізічнай сілы і спецсродкаў у дачыненні бежанцаў. Падрыхтоўвалі буйную правакацыю на мяжы ў Кузніцы. Выглядае, што там будзе сілавая спроба прайсці памежны пераход. Улады Беларусі дамагаюцца эскалацыі, якая прывядзе да таго, што будуць прынамсі смяротныя ахвяры па нейкім баку. 15-я гадзіна. Адбываецца першая спроба мігрантаў прарваць мяжу. Яны намагаюцца разбурыць плот, кідаюць камяні. Памежнікі ўжываюць слезацечны газ. Беларускія сілавікі не даюць мігрантам адысці ад плоту. Рэгулярныя сутыкненні працягваюцца і далей, але польскія памежнікі без вялікіх праблемаў даюць рады з напорам. Увечары мігранты рыхтуюцца начаваць і ладзяць намётавы лагер. Да таго ж, уздоўж мяжы расцягнуліся 3-4 тысячы уцекачоў. За ноч беларускія сілавікі паспелі перакінуць 500 уцекачоў на мяжу з Літвою. На польскім баку за дзень камянём пашкодзілі машыну паліцыі. З наступнай раніцы пераход Кузніца-Брузгі ўжо будзе закрыты.
Аўторак. Урад Літвы абвяшчае надзвычайнае становішча на мяжы з Беларусю і ў месцах пражывання ўжо прынятых імі ўцекачоў на 1 месяц. Польша аднаўляе агароджу. Міністэрства абароны Рэспублікі Беларусь занепакоенае павелічэннем колькасці польскіх вайскоўцаў каля нашых межаў, а таксама адсутнасцю аб'ектыўнай аргументацыі іх знаходжання. Але ля межаў ранейшая колькасць мігрантаў пад кантролем беларускіх сілавікоў. Удзень у лагеры спакойна, затое ўначы прарваць агароджу з Польшчаю спрабавалі 150 асобаў. У сераду колькасць людзей у лагеры паменшылася да некалькіх соцень. Частка паспела вярнуцца ў бок Беларусі. За сітуацыяй сочыць 15 тысячаў працаўнікоў польскіх службаў. Некалькі соцень уцекачоў прарвалі агароджу ў ваколіцах Крынак і Белавежы. Усіх затрымалі. У гэты ж дзень уздоўж мяжы пралятаюць 2 стратэгічныя расійскія бамбавальнікі Ту-22М3. Міністэрствы абароны Беларусі і Расіі заяўляюць, што такія палёты стануць рэгулярнымі. Рэакцыя Польшчы пагроза цалкам закрыць межы. Калектыўны ж захад абяцае разгледзець санкцыі на наступным тыдні. Тым часам беларускія вайскоўцы застрашваюць мігрантаў стрэламі, прыціскаюць да агароджы. А СМІ паведамляюць пра магчымую ахвяру міграцыйнага крызісу 14-гадовага курда, які паводле мігрантаў замерз. Гэта не мігранцкі крызіс, гэта спроба аўтарытарнага рэжыму дэстабілізаваць дэмакратычных суседзяў, і яна не будзе паспяховай. Мы абаронім нашыя дэмакраты. У чацвер прыходзіць адносна добрая навіна з лагеру. Упершыню мігранты атрымліваюць ежу, але падстрэлы ў паветра. Увечары адтуль з'яўляецца відэа, як на насілках нясуць чалавека. Вядома пра 2 спробы прарвацца праз мяжу ў чацвер. Больш за 100 чалавек на Падляшшы ды 35, збольшага жанчын і дзяцей, якіх беларускія вайскоўцы гвалтоўна спрабавалі перавесці праз мяжу ў раёне Кузніцы. Пятніца. Беспасярэдне на беларуска-літоўскай мяжы каля 1000 мігрантаў. Украіна сцягнула да сваёй мяжы 8,5 тысяч вайскоўцаў і самалёт. На польска-беларускай мяжы амаль удвая болей жаўнераў і контртэрарыстаў. Польшча сцягнула да лініі напружання вайсковую тэхніку, браняваныя машыны, вадамёт, дроны. Верталёты лятаюць уздоўж мяжы. Паводле ацэнак польскага боку, агулам у Беларусі каля 15 тысяч мігрантаў. Тым часам пачынаюцца вучэнні беларускіх і расійскіх дэсантнікаў на палігоне каля Горадні. Падчас скокаў 2 расійскія дэсантнікі гінуць. Заблыталіся парашуты. Я Путину говорю, главное, чтобы ты не дрогнул. Если будет трудно, чтобы я знал, что за спиной у меня есть старший брат, который не позволит там обидеть младшего. Дзень пятніцы ці не самы спакойны. Паведамляюць толькі пра невялікі прарыў мігрантаў на пераходзе ў Кузніцы. Усіх затрымалі. Затое ўначы, калі верыць польскаму боку, здзяйсняецца фактычна акт агрэсіі з нашай краіны. Беларускія жаўнеры меліся дапамагаць уцекачам. Вырывалі слупы, разрывалі калючы дрот службовую машынаю, сляпілі палякаў лазерамі і страбаскопамі. Інцыдэнты збройныя. Збройныя інцыдэнты на мяжы, стрэлы, смерці людзей, атака службоўцамі рэжыму польскіх памежнікаў, сутыкненні на мяжы, пераход мяжы прыблізна на кіламетр, вяртанне беларускіх аддзяленняў у Беларусь. Такія правакацыі, на жаль, магчымыя. На 5-й дзень амбасадарка Іраку ў Расіі абвясціла пра эвакуацыю уцекачоў, калі яны пажадаюць, а хутчэй калі ім дазволяць беларускія сілавікі. Іракскія і сірыйскія авіялініі заявілі, што спыняць пералёты ў Беларусь. Турэцкія авіялініі ды Белавія паведамілі, што не будуць прадаваць квіткоў грамадзянам краінаў, адкуль паходзяць мігранты. Але ці дапаможа гэта? Zobaczymy, czy to rzeczywiście Пабачым, ці на практыцы гэта сапраўды адбудзецца. Гэта па-першае. Па-другое, гэтыя пералёты перанакіроўваюцца праз Расею. Ці зямным шляхам гэтыя асобы накіроўваюцца ў Беларусь. Да таго ж ёсць новыя крыніцы сцягвання мігрантаў. Гаворка пра Эфіопію. Усё больш афрыканцаў відаць на мяжы. Магчымы запуск афганскага кірунку. Трэба пільнаваць сітуацыю. Калі будуць сцягваць праз Расею, то трэба ціснуць, каб забароны пералётаў і пералётаў акрэсленых пасажыраў датычылі і расійскіх аэрапортаў. Раніца суботы пачынаецца з навіны пра знойдзены ў лесе каля мяжы цела маладога сірыйца. Прычыны смерці пакуль невядомыя. Працягнуўся дзень усё большую канцэнтрацыю беларускіх войскаў ля мяжы ды стварэннем сапраўднага лагеру для ўцекачоў. Ім прывезлі генератар, вайсковыя намёты, спілавалі дрэвы. Вядома пра 2 гвалтоўныя спробы перайсці мяжу. Затрымалі больш за 50 мігрантаў. Скончыўся дзень няшчасным выпадкам. Загінуў польскі памежнік. Паводле польскага боку прычынаю здарэння стаў стрэл са службовай зброі. Вядзецца расследаванне. Яна Шэк, Белсад. І спадарства таксама гучаць вельмі сур'ёзныя галасы з польскага боку. Прэм'ер Матэуш Маравецкі гаворыць пра тое, што ідзе абмеркаванне з суседзямі Літвой і Латвіяй пра ўвядзенне 4-га артыкулу
НАТО. И с нами уже теперь на связи вице-министр замежных справаў Литвы Спадар Мантас Адаменас. Витаю вас. Добрый вечер. Получается, что если идут такие разговоры, господин министр, о введении 4-го пункта НАТО, то безопасность всего региона под угрозой. Да, 4-й пункт договора НАТО инициируется тогда, когда есть угроза для территориальной целостности и безопасности отдельных стран. И он видит консультации членов государств-членов НАТО. И, конечно, теперешняя ситуация, когда мы видим, что режим Лукашенко идет на эскалацию и намерен во что бы то ни стало спровоцировать какой-то вооруженный инцидент на границе или с Литвой, или с Польшей, конечно, это вызывает большую обеспокоенность, и такие консультации, наверное, будут правомерны в такой ситуации. Пока идут консультации, звучат голоса обеспокоенности. Александр Лукашенко в этой ситуации действует. Сегодня мы видели кадры, как очередная колонна мигрантов идет в сторону границы. Что здесь получается? Имеет ли Евросоюз, ваша страна также, как член Евросоюза в частности, какие-то определенные пути воздействия на Александра Лукашенко? Потому что выглядит это все, что он как плохой герой, которому все дозволено. Конечно, мы видим, что сейчас Беларусь стала как бы такой вот rogue state, я не знаю, как это по-русски сказать, вот таком вот криминальным государством, но на границе с Европейским Союзом, как какая-то Северная Корея, но на границе с Европейским Союзом. И да, Александр Лукашенко идет на провокации, чтобы спровоцировать конфликт. Но, конечно, у нас есть средства, и прежде всего это защита нашей границы. И несмотря на провокации белорусских силовиков режима, конечно, мы видим, что сами мигранты, они, конечно, хотя режим и пытается их использовать как инструмент возжигания конфликта, конечно, они сами не являются, как сказать, они просто хотят, они не являются агрессивным элементом, они просто пытаются перейти границу, чтобы попасть в Западную Европу, где они думают, их ждут работа и благосостояние и так далее. Но, конечно, именно режим Лукашенко пытается их использовать как какое-то орудие против стран НАТО, но это не совсем ему удача не идет ему, и он именно использует своих силовиков, чтобы провоцировать далее. Но, конечно, мы будем защищать наши границы. Эти границы, он думал, что мы, как сказать, будем поддаваться давлению, как только он направит эти потоки мигрантов, как раньше поддались давлению некоторые другие скандинавские страны 5 лет тому назад. Но, конечно, эти границы, мы их получили и, как сказать, в очень трудный процесс исторический. Они стоят много крови литовской и польских солдат. И так что мы не будем поддаваться вот такому простому давлению. Извините за мой русский язык, я очень давно не говорил по-русски. Вы также на одном из российских каналов назвали Александра Лукашенко террористом. Вы говорите сейчас, что Беларусь стала государством-изгоем, да, если перевести. Но, тем не менее, почему Литва не перекрывает тогда транспортное соединение, поставки товаров по железной дороге с этим государством-изгоем? Это, наверное, тот язык, который понимает Александр Лукашенко. Язык силы.
Знаете, демократии, они всегда, как сказать, допускают то, что некоторые инструменты сотрудничества являются вне политики, такие как экономическое сотрудничество, юридическое сотрудничество, гражданское сотрудничество, культурное и так далее. То есть именно авторитарные режимы используют вот эти аспекты сотрудничества как политические инструменты. И как сейчас именно используются миграционные потоки как орудие давления. Но мы осознаем, что если, конечно, легко было бы перекрыть границу, но тогда, конечно, пострадали бы и люди, которые именно живут на том, что они возят вот этот транзит через территорию Беларуси, из России, из Казахстана, из других государств. Перекрывать вот эти экономические коридоры имеет смысл только тогда, когда это будет закрывать доходы режима Лукашенко. И, конечно, пятый пакет санкций, который будет утверждаться на политическом уровне завтра в Совете министров иностранных дел Европейского Союза, он, конечно, будет именно целиться на тех людей и институций, которые организуют и содействуют организации этого нелегального миграционного потока, как орудие давления на страны Европейского Союза. Но Европейский Союз и демократические страны, они не инструментализируют экономические отношения и культурные отношения, и другие отношения иначе, чем это делает Беларусь, чем это делает Россия. То есть авторитарное государство, которое именно использует экономические отношения как орудие воздействия. То есть если будет повод для этого, конечно, это станет поводом санкций. Но теперь мы просто будем санкционировать тех людей, которые именно организуют вот эти потоки мигрантов, которыми Лукашенко пытается нас запугать, но ему не удастся. Не получается ли это, что вы признаетесь в собственном бессилии? Конечно, нет, потому что то, что Александр Григорьевич бесится, и он в выступлении, он, как сказать, совсем уже поддался паранойи и пытается организовать какие-то вооруженные инциденты для того, чтобы как-то давить на стран Европейского Союза. Это показывает, что санкции действуют, и он боится новых санкций, и он боится тех санкций, которые придут в силу в декабре. И так что, как сказать, санкции действуют, нет тут никакого бессилия, просто демократические государства, они не действуют как какой-то маниакальный социопат, который шляется по городу и всех режет своим ножом. То есть они действуют методически, правомерно, следуя законам и международному праву. И тут санкции, как сказать, мы видим, что режим их боится, и, конечно, мы не будем отступать до тех пор, пока все политические заключенные не будут освобождены, и пока не будет диалог про свободные выборы. Спасибо вам. Вице-министр замежных справаў Литвы Мантас Адамінас быў з намі, спадарства на сувязі. Па польскім баку мяжы дзеяць надзвычайнае становішча. Яно датычыць блізу 200 мясцовасцяў і цягнецца другі месяц. На тэрыторыю з надзвычайным становішчам не могуць патрапіць нават журналісты. Магчыма, гэта ўжо ў хуткім часе зменіцца, але пакуль наша здымачная група выехала ў кірунку мяжы, каб здабыць хоць нейкую інфармацыю. І вось што атрымалася. З польскага боку не трэба даязджаць да самай мяжы, каб пабачыць першыя прыкметы міграцыйнага крызісу. Ды гэта не атрымаецца. Уведзенае Варшавай 7 верасня надзвычайнае становішча ў раёнах, што мяжуюць з нашай краінай, не дазваляе на працу СМІ там. Перасоўванне транспарту і грамадзянаў таксама абмежаванае. Беларуска-польскае памежжа цяпер у топе навінаў па ўсім свеце. Міграцыйны крызіс, запушчаны рэжымам Лукашэнкі, прыцягнуў увагу найважнейшых міжнародных актараў. Аднак за лесам пытанняў палітыкі
безпеки і бяспекі стаяць гісторыі людзей, якія так ці інакш вцягнутыя ў гэтую сітуацыю і спрабуюць дастасаваць да яе сваё надзённае жыццё. Спачатку пандемія COVID-19, а затым закрытыя межы, сотні мігрантаў і надзвычайнае становішча. Прымежныя польскія мястэчкі сутыкнуліся з велізарным крызісам. Мясцовыя ўлады прыгадваюць старыя добрыя часы. Раней былі трансгранічныя праекты, калі Польша для рэалізацыі праекту мусіла знайсці партнёра з Беларусі, Украіны ці Літвы. І цяпер гэта ўсё спынена. Таму пакуль цяжка сказаць, як такая супраца будзе выглядаць у далейшым. Яшчэ мой папярэднік на пасадзе войта арганізоўваў супольныя праекты з беларускім мястэчкам Адэльск, якое знаходзіцца ў 800 метрах ад мяжы. А ў 2018 годзе мы мелі кантакты з гарадзенскім раёнам, каб рэалізоўваць дарожныя праекты. Да абвешчання надзвычайнага становішча мясцовыя толькі паведамлялі памежнікам пра пераходы ўцекачоў. Было ўражанне, што мяжа адкрытая. Людзі па-за камерай распавядалі, што гатовыя дапамагаць мігрантам, падзяліцца вопраткай ці накарміць, а пасля патэлефанаваць памежнікам. Мы стараемся экономіць кожную капейку, таму мы выключалі святло з 23 гадзіны да 4 гадзіны раніцы ва ўсёй гміне. Аднак з пачаткам міграцыйнага крызісу ў больш чым 10 населеных пунктах святло гарыць цэлую ноч, бо людзі баяцца за сваю бяспеку. Эскалацыя міграцыйнага крызісу мае ўплыў не толькі на мясцовых жыхароў ды людзей, непасрэдна ўцягнутых у актыўнасць на мяжы. Гэтак пасля закрыцця памежнага пераходу ў Кузніцы дзясяткі фураў мусілі скіравацца ў Баброўнікі, у выніку чаго чарга з аўтамабіляў склала каля 28 кіламетраў. Мы размаўляем з кіроўцамі ў першыя гадзіны закрыцця пераходу. Некаторыя яшчэ не ўяўляюць маштабу крызісу. Чэргі на беларуска-польскай мяжы справа не новая. Шмат хто чакае, што праз дзень, другі сітуацыя развяжацца самая. Нормальная рабочая ситуация. Бывает редко, но бывает. Бывает. Конечно. І колькі, думаеце, гэта все можа працягвацца? Вот колькі так стаяць? По времени? Да. Ну, по-всякому, сутки, полтора. А, то Олег это приблизно за пару дзён гэта разрулит? Конечно. Я думаю, что да. Я тут на стороне Польши, я скорее за все. Государственная граница. Когда я служил в армии, был приказ любому солдату: стой, кто идет, предупредительный вверх, остальные в упор. А что сейчас творят? Я не понимаю этого уже. Да не, ну кто границы закроет, как это ж товарно, это ж никто ничего этого не сможет сделать. Да что знаю, как она изменилась. Дольше стоим в очереди, и все изменение труда. О, класс. Классного, конечно, нету еще. Классно, у меня дома жена готовит. Вот там класс. Приходите в гости. Гродно. О, дякую. Тогда вы тут недалеко. Да, дельтовка. Вось так у палявых умовах даводзіцца зараз дальнабойшчыкам гатаваць сабе ежу. Вось бачыце, такія імправізаваныя кухні, таму што чарга, якая зараз стаіць у Баброўніках, можа праходзіць мяжу прыблізна там 3 сутак. І вось людзям даводзіцца нейкім чынам у гэтых сітуацыях выжываць, паколькі стоячы на мяжы без гарачай часта вады, даводзіцца вынаходзіць розныя такія адмысловыя спосабы, як вырашыць звычайныя надзённыя бытавыя праблемы. Вось бачыце, нашы кулібіны айчынныя даходзяць вось да такіх вельмі цікавых вырашэнняў. Менавіта ў гэтых рэгіёнах яшчэ з 14 стагоддзя жыве татарская меншасць. Тут у мясцовасцях Бахонікі і Крушыняны стаяць мячэці і мезары, мусульманскія могілкі. Крушынянская супольнасць апынулася ў складанай сітуацыі. Яны ў зоне надзвычайнага становішча. Да імама ўвесь час тэлефануюць з пытаннямі пра тое, як дапамагчы ўцекачам, якую ежу ім можна даслаць, а яны самыя практычна нічога не могуць зрабіць. Ёсць і іншае, куды больш змрошаныя спецыфічныя пытанні, на якія мае адказваць мусульманскі святар. Са мной праводзілі кансультацыі раней, ужо на тэму мужчыны, што патануў у Бузе. Ён будзе пахаваны ў Бахоніках, паколькі Крушыняны знаходзяцца ў закрытай зоне. Прасцей гэта зрабіць там. Але мы ў любым выпадку гатовыя дапамагчы, чым толькі можам. Мы, як гміна Крушыняны, знаходзімся ў закрытай зоне, але ў Бахоніках так збіраюць рэчы і ежу для ўцекачоў, і вялікі ім дзякуй за гэта.
Мы ў будынку добраахвотнай пажарнай службы ў мястэчку Міхалова, недалёка ад беларуска-польскай мяжы. І вось гэта толькі малая частка з тых рэчаў, якія перадалі для дапамогі мігрантам як мясцовыя жыхары, так і людзі з усёй Польшчы. Сюды прыязджаюць валанцёры з розных куткоў краіны дзеля таго, каб гэтыя рэчы адсартаваць, запакаваць і пасля перадаць тым, каму яны сапраўды патрэбныя. У польскім грамадстве ідзе спрэчка аб тым, ці не варта проста пусціць усіх гэтых людзей і далей размеркаваць іх, а каму нічога не пагражае на радзіме, вярнуць назад. Апаненты такога падыходу і ўлады адказваюць, што ў такім выпадку Лукашенка скіруе ўжо дзесяткі тысячаў мігрантаў на захад. Але абодва бакі спрэчкі не маюць сумневаў у тым, хто нясе адказнасць за смерць і пакуту людзей на мяжы. To myślę, że wszyscy akurat tutaj mówią jednym głosem. А вось тут, думаю, усе пагаджаюцца і кажуць адзінагалосна. Гэта віна Лукашэнкі. Гэта ён намагаецца дэстабілізаваць сітуацыю на мяжы. Гэта ўсе разумеюць. Мы ведаем пра 50 рэйсаў, якія рэгулярна лятаюць у Мінск. Гэта палітычны канфлікт. Толькі ў гэтым канфлікце кулямі сталі жывыя людзі. Дапамогу для тых мігрантаў, што ўсё ж прарываюць агароджу, а потым трапляюць у асяродкі ўцекачоў унутры краіны, збіраюць з усёй Польшчы. Побач з Эдытай, што прыехала з Кракаву, сустракаем Агату Бузак, адну з самых вядомых польскіх акторак. Jestem tutaj głównie, żeby pomóc tam, gdzie w danym momencie jestem potrzebna. Я тут дзеля таго, каб дапамагчы там, дзе ў гэты момант патрэбная дапамога. Напрыклад, сёння ў пажарнай службе сартую дапамогу, якую сюды прывезлі. Але таксама я тут дзеля таго, каб прыцягваць увагу, каб гэтая справа не была забытая. Каб казаць аб усіх тых людзях, якім зараз у лесе пагражае смерць, бо іх няма што есці, а робіцца ўсё халадней. Польшча гатовая перадаць дапамогу і на другі бок мяжы. Гуманітарныя канвоі, што рыхтуюцца на дзяржаўным, а не валанцёрскім узроўні, гатовыя, але... Przesyłamy jeden konwój humanitarny za drugim. One się odbijają. Мы высылаем гуманітарныя канвоі адзін за адным. Яны проста адскокваюць ад мяжы. Разам з гэтым мы выдатна ведаем, што адбываецца па тым баку мяжы. Мы ведаем, што гэта цалкам спланаваная акцыя, которая мае парушыць суверэнітэт нашай дзяржавы. Naruszyć suwerenność naszego państwa. У суботу Варшава заявіла, што бліжэйшым часам зменіць закон аб надзвычайным становішчы такім чынам, каб у гэтай зоне маглі свабодна працаваць журналісты. Зміцер Міцкевіч, Всеволод Шлыкаў, Белсат. А мы, спадарства, гэтую тэму і не толькі працягнем абмяркоўваць з госцем у студыі. Кіраўнік народнага антыкрызіснага ўправлення спадар Павел Латушка ўжо з намі. Вітаю, спадар Павел. Добрый вечер. Спадар Павел, Владимир Макей заявіў пра тэлефонны званок да намесніка старшыні Еўракамісіі, высокага прадстаўніка Еўразвязу па замежных справах і палітыцы бяспекі Жозепам Барэлем. Таксама гэта пацверджана ўжо з боку Еўразвязу. Званок сапраўды адбыўся. Гэта дасягненне дыпламатыі Менску. Я думаю, что тут трэба уважліва прачытаць тыя твіты, якія былі апублікаваны і Барэлем, і Міністэрствам замежных спраў Беларусі. Яны ўсё ж такі маюць розніцу. Тая інфармацыя, якую мы атрымалі з Еўрапейскай камісіі ад офіса Верховнага камісара, заключаецца ў іншым прачытанні таго, што напісаў Макей. Ну, па-першае, пытанне не было пра дыялог, пытанне было пра тое, што ўлады ў Беларусі павінны дапусціць міжнародныя арганізацыі, такія як прадстаўнікоў Верховнага камісара ААН па пытаннях уцекачоў, таксама міжнародную арганізацыю мігрантаў, каб яны мелі магчымасць аказваць дапамогу і ацэніць гэтую сітуацыю, якая складваецца зараз на мяжы. Другое, каб былі адсунутыя ад мяжы нелегальныя, патэнцыйна нелегальныя мігранты, уцекачы, якія знаходзяцца менавіта на лініі дзяржаўнай мяжы. Сёння новая калона пайшла ў бок мяжы. Да, вось менавіта, каб была перапынена гэтая дзейнасць, і гэта калі адсоўваюць ад мяжы, то ўжо і стабілізацыя нейкая ажыццяўляецца. І зноў жа такі было сказана пра той пакет санкцый, які будзе заўтра прыняты. Так што не трэба прадаваць гэта як факт нейкага дыялога ні ў якім разе. Але Макей кажа пра тое, што ён спадзяецца, ён адкрыты, як афіцыйны Менск, так адкрыты да гэтага дыялогу. Ці гэта азначае, што Еўразвяз ужо размаўляе ці будзе размаўляць з Макеем, а можа і з Лукашэнкам?
І я думаю, што гэта правільна з пункту гледжання дыпламатаў, палітыкі, што напярэдадні прыняцця рашэнняў, якія маюць быць прынятыя заўтра на паседжанні Савета міністраў замежных спраў Еўрапейскага Саюза, адбылася такая размова, такая камунікацыя. Значыцца, калі на працягу бліжэйшых гадзінаў не будзе зроблены канкрэтныя рухі, тады зразумела, чаму будзе прынятае гэта рашэнне. З іншага боку, я, конечно, як рэаліст ацэньваю таго, з кім вялася размова. Ну, гэта з прадстаўніком дыктатара рэжыму ў Беларусі, і трэба разумець, што гэтыя гутаркі трэба праводзіць толькі з пазіцыі сілаў. Я б лічыў патрэбным правесці, калі б правесці такую гутарку пасля таго, як былі бы прыняты санкцыі. І больш моцныя, чым такія, якія плануюцца. Вось менавіта, ці гэтыя санкцыі, гэта пазіцыя сілы еўразвязу? Не выглядае гэта на сённяшні дзень. На жаль, я павінен гэта сказаць. Я думаю, што хутчэй трэба было чакаць больш прынцыповых крокаў. Ну, пабачым, конечно, не хочацца загадзя казаць, але мы пабачым заўтра. Але тое, што агучана сёння ў інтэрв'ю журналь «Де Димаш» менавіта Барэлем, ён сказаў пра той пакет, які плануецца, 30 асобаў, арганізацыі турыстычнай сферы, авіякампаніі, магчыма, нацыянальны аэрапорт Мінска, якія могуць патрапіць пад санкцыі. Гэта не тыя інструменты, якія прымусяць Лукашэнку змяніць сваю палітыку, бо ён зараз рэалізуе стратэгію, стратэгічны план на сённяшні дзень, ну, ён рэалізоўвае, і ніхто не можа яго перапыніць. Так што тут, мне падаецца, вельмі важным будзе і пазіцыя суседніх краінаў. Мы бачым, як Польша займае даволі прынцыповую жорсткую пазіцыю. Якую пазіцыю зоймуць Літва? Латвія, на жаль, я не пачуў, што казаў прадстаўнік Літвы наперададні, но я спадзяюся, што менавіта вось якраз такі пазіцыя трох суседніх краін, она можа быць ключавой і ведучай у гэтым кантэксце. Гэтыя краіны змагаюцца з гэтымі патокамі, абараняюць свае межы і межы ўласнай еўразвязу, і хіба менавіта Польшча і Літва тут гэты удар найбольш трымаюць на сабе і па гэтаму атрымліваюць найбольш гэтых мінусаў ад Александра Лукашэнкі. Але таксама ўзнікае іншае пытанне. Ці праз міграцыйны крызіс Александр Лукашенко не пераключае павестку з унутранай праблемы? Пра тое, што мы ўвесь час гаварылі цягам года, што гэта чалавек, які адказны за катаванню, за забойствы ў Беларусі, за сотні палітычных вязняў. Ну, это замяшчэнне павесткі, гэта падман павесткі. Я адразу адрэагаваў у твіце на менавіта твіт і Барэля, і сёння міністр замежных спраў Великабрытаніі таксама быў надрукаваны артыкул у тэлеграфіі, у выданні вядомым сусветным, менавіта пра тое, што важна разумець праблему людзей, якія сёння знаходзяцца на мяжы, яны сапраўды церпяць, але церпяць ад каго? Мы ведаем, прычына гэта рэжым, гэта Лукашенко, які спланаваў гэту спецаперацыю, і пад гэтым нельга забываць галоўнае, што зараз тысячы беларусаў знаходзяцца ў турмах, сотні тысяч, мільёны беларусаў пад рэпрэсіямі. І калі паглядзець, то менавіта можа і гэта і ёсць элемент стратэгіі Лукашенко, падмена асноўных праблемаў, якія існуюць, пад праблемай мігрантаў, вырашыць свае праблемы палітычных кантактаў, зняцця ці прыпынення эканамічных санкцый, а праблема галоўная не будзе вырашана. Пра гэта мы кажам падчас усіх сустрэч з заходнімі партнёрамі, амбасадарамі. Наступным тыдні плануецца шмат двухбаковых сустрэчаў і падчас інтэрв'ю заходнім сродкам масавай інфармацыі, бо СМІ таксама гэта моц, гэта сіла, якая даводзіць палітыкам. Я бы вельмі спадзяваўся на тое, каб сапраўды гэта зразумелі, вельмі дакладна зразумелі ў Еўрапейскім Саюзе. Такія, ну, не сігналы, а канкрэтныя падыходы мы выказваем еўрапейскім партнёрам. Петро Павел, з іншага боку, канешне, гэта добра, што вы размаўляеце, таксама размаўляе Святлана Ціхановская, іншыя прадстаўнікі дэмакратычнай супольнасці пра гэта ўсё. Таксама шмат інтэрв'ю з'яўляецца, але, безумоўна, з'яўляюцца і пытанні ад грамадскасці. Ну, добра, колькі можна размаўляць? Колькі можна ездзіць? Ну, вы ведаете, гэта я называю формулой завышенных ожиданий со стороны белорусов на заниженное желание использовать возможности со стороны Европейского Союза. Это значит, что мы хотели бы больше моцных, однозначных, ясных кроков с боку европейских структураў. На жаль, яны нават не выкарыстоўваюць тыя магчымасці, якія ў іх існуюць. Сапраўды паўтараецца, на жаль, гісторыя мінулага стагоддзя.
і сапраўды яны думаюць загаварыць патэнцыйна агрэсара, рэальнага агрэсара, міжнароднага злачынцу і такімі спробамі дабіцца нейкіх вынікаў. Ну уже гісторыя нават гэтага года і 3 месяцаў, а калі паглядзім глыбей 27 гадоў, показала, што гэта не працуе і трэба мець палітычную волю і адказнасць. І таму мы кажам не толькі пра інструментарый санкцый, за што нас вельмі часта крытыкуюць, у тым ліку і дэмакратычныя сілы. Мы кажам, што гэта адзін з важных, але не адзіны інструмент. Гэта прызнанне таксама Лукашэнкі міжнародным злачынцам. І вось тут палітычнай волі няма. Гэта не прызнанне Лукашенка. Калі я сёння гляжу па Еўраньюс, яго называюць прэзідэнт, ну прабачце, у мяне гэта, конечно, выклікае абурэнне, абсалютнае абурэнне. Я спадару Петерсу, кіраўніку Еўраньюс, пра гэта напішу. На BBC таксама? Да, і вось гэта непрымальна. Пра што мы кажам? Нам кажуць еўрапейскія дыпламаты. Не, мы яго не прызнаем. Так чаму тады вы называеце? Вось гэта важнае пытанне. Калі мы не прызнаем, то чаму тады увогуле дыпламаты знаходзяцца ў краіне, дзе прэзідэнт не прызнаны? Як гэта з пункту гледзяща дыпламаты? Я думаю, што якраз такі таксама народнае антыкрызіснае ўпраўленне яшчэ з мінулага года і да сённяшняга дня адстойвае прынцыповую пазіцыю, даводзіць еўрапейскім партнёрам. Калі быў выдалены першы амбасадар Літвы, пазней Польшы, пазней Латвіі, пазней Еўрапейскага Саюза, амерыканскаму амбасадару адмовілі ў агрыманні, пазней французскаму амбасадару. Ну так можна кожнага па чарзе высылаць з краіны. Лепш было бы зрабіць дэмарш. І гэта палітычны крок. І я кажу гэта з адказнасцю, ведаючы як дыпламаты ў дыпламатычнай практыкі. Ну а так можна чакаць, нам трэба каналы камунікацыі. Каналы для чаго? І з кім? І што гэтыя каналы даюць? Калі наведваць, напрыклад, паседжанні судовыя, а гэта ні ў якім чынам не ўплывае на тое, што... Але нават дыпламатаў не пускалі туды, на некаторыя з іх. Вось пытанне ўзнікае, ці варта дзеля гэтага сядзець у краіне? А вось калі гэта будзе палітычны крок, скаардынаваны крок, гэта месседж, гэта палітычны месседж для дыктатара. І тут таксама трэба паказаць сваю сілу, паказаць Еўрапейскаму Саюзу не толькі на словах, а на справе. Але чаму тады не паказваюць гэтай сілы? Не хапае палітычнай волі. Ёсць праблема, конечно, мы ведаем пра гэтую праблему, якую нам заўсёды тлумачаць еўрапейскія партнёры 27 краін. Цяжка знайсці агульны кансэнсус. Ёсць краіны, якія абсалютна, вы маеце рацыю, Польша, Літва і Латвія, які трапляюць пад рэпрэсіі. Літоўскі віцэ-міністр гаворыць нам пра тое, што бізнес гэта бізнес, эканамічная галіна гэта эканамічная галіна. Гэта таксама дадатковы фактар. Першы, узгадненне ўсіх зацікаўленых. Ёсць першы шэраг, які зацікаўлены, трапляе пад агрэсію Лукашэнкі. Ёсць другі шэраг, так, Германія, якая ўжо ўскосна, але таксама трапіла пад міграцыйны крызіс. А ёсць краіны, якіх гэта не датычыцца. Амаль 10 тысячаў мігрантаў прыехала праз Беларусь. Таксама ёсць эканамічныя пытанні, дзе гэта найбольш важна. Ну, напрыклад, пазіцыя Францыі мне заўсёды здзіўляла. Яны разумеюць, што эканамічных адносінаў важных для Беларусь не састаўляе для Францыі, але прымаць эканамічныя санкцыі, падтрымліваць актыўна, яны не лічаць патрэбным. Пакуль беспасярэдня не закране канкрэтныя краіны, то не будзе канкрэтных дзеянняў. Вы маеце рацыю. На жаль, давайте паглядзім праўдзе ў вочы і скажам, што інцыдэнт з Ryanair'ам гэта прычына сектаральных санкцыяў. Калі мы паглядзім міграцыйны крызіс, тады Еўропа пачала зноў успамінаць пра Лукашэнку. І атрымліваецца, што беларусы і еўрапейцы, ну гэта не еўрапейцы ў Еўрапейскім Саюзе. З пункту гледжання палітыкаў гэтых краін, структуры Еўрапейскай, это можна зразумець. Але нам ад гэтага не лягчэй. Але таксама іншае пытанне, тады Александр Лукашенко таксама павінен гэтага ўсяго быць свядомы, што чаму Еўразвяз можа прымаць санкцыі, калі ён садзіць самалёт, калі ён стварае міграцыйны крызіс. Сваіх грамадзянаў можаш сабе біць налева і права, атрымліваецца. Чаму тады ён гэта робіць? Ну, мы ведаем, што ўсё ж такі рэакцыя наступіла, і рэакцыя стан рэчаў ёсць такі, як ёсць. Тое, што адбылося з інцыдэнтам Ryanair, я думаю, гэта ён не пралічыў. А зараз ён выкарыстоўвае вось гэты міграцыйны крызіс дзеля таго, каб прымусіць Еўрапейскі Саюз пачаць з ім размаўляць. Ён стварыў рэальную пагрозу. Пагрозу інтэрвенцыі на тэрыторыю іншых краін. Праз людзей і таксама практычна магчымую вайсковую інтэрвенцыю. Праз канфлікт лакальны на мяжы. Ён стварыў ці таксама пры дапамозе Масквы? Конечно, гэта інструмент. Я кажу, гэта, як скажем, палезны ідыот, якога выкарыстоўвае Пуцін у сваіх мэтах. Мы разумеем, што галоўная мэта для Пуціна гэта
полностью знішчыць Лукашенко ў вачах Еўропы. Сёння гэта Саддам Хусейн Еўропы, гэта ўжо все разумеюць, тое, што ён робіць з мігрантамі. Ён будзе мець менш плыву ў Беларусі, бо аўтарытэт і сярод дзяржаўнага чынавенства, сілавікоў яго абсалютна падае. Ён вельмі рызыкуе. Калі ён прайграе ў гэтым міграцыйным канфлікце, таксама і сілавікі могуць павярнуцца і паглядзець на яго інакш. Я не кажу, што там рэвалюцыя адбудзецца, але паглядзець на яго інакш, бо сіла яго будзе нерэальная. Пазней у Расіі ён мела ўсё ж такі адносны аўтарытэт. Калі ён у гэтай сітуацыі страчвае, і ў Расіі ён страчвае свае пункты, а Пуцін скарыстае гэта дзеля таго, каб увесці войскі і фактычна ставіцца пад пагрозу больш стратэгічная тэма, дай больш важная для нас тэма. Гэта наша незалежнасць, суверэнітэт. І тут мы павінны біць у калакала і казаць еўрапейскім партнёрам: не забывайце, што пад відам гэтай нелегальнай міграцыі не вырашаецца галоўная праблема палітычных вязняў, рэпрэсій, і ставіцца пад рэальную пагрозу суверэнітэт і незалежнасць нашай дзяржавы. Ну, наколькі магчыма, трэба аб гэтым казаць, гаварыць, стукацца ў дзверы, і мы гэта робім і будзем рабіць. Але ці гэта будзе мець вынікі? Магчыма, трэба стукацца таксама, каб заходнія палітыкі стукались больш сур'ёзна ў дзверы крамлёўскія, а Ангела Меркель патэлефанавала і неяк не надта пайшло добра. Ну, вы разумееце, конечно, Расія зараз прадае гэта, як гэта ўсё Лукашенко сам робіць. Ну, нібы Лукашенко патэлефанаваў у Москву і сказаў: давайте падымем ядерныя бомбардзіроўшчыкі Ту-160, Ту-22, бадайжа там 3М, да, які пралецяць над небам Беларусі, да? Ці ён патэлефанаваў і сказаў камандуючаму паветраных сілаў дэсантнікаў расійскіх: высадзіце мне пад Гродно. Ну, давайте будем сур'ёзна. Гэта так не робіцца. Не робіцца гэта так. Пагроза ўзнікла, і зараз палецелі ядерныя бомбардзіроўшчыкі. Гэта сцэнар, які зацверджаны, які абсалютна распісаны, і мы ведаем, які ўплывы мае Пуцін на Лукашенку. Ён жа не выкарыстоўвае гэты ўплывы, каб гэта перапыніць. Значыцца, ён у гэтым зацікаўлены. Калі б ён хацеў, каб гэта сітуацыя не развівалася, ён бы мог скарыстаць магчымасцю. Ён імі не карыстаецца. Так што гэта абсалютна прыводіць да высновы, што гэта скаардынаванай дзейнасці. А стратэгічная ідэя Масквы — гэта інкарпорацыя Беларусі, частковая ўнутры кавалкамі забіраць нашу незалежнасць, наш суверэнітэт. І мы, беларусы, павінны быць да гэтага гатовы. Гатовы да таго моманта, калі ўжо сапраўды. Я разумею падаўленасць, я разумею дэматывацыю, я разумею, што рэпрэсіі маштабныя, но але калі паўстае пытанне нашай суверэнітэту, незалежнасці, ну хто, як не мы, абаронім? Не абароніць ні Еўрапейскі Саюз, ніхто, апрача нас, беларусаў. Бо і яны, і мы павінны памятаць пра свае каштоўнасці і вартасці. Гэта вельмі важна, што для нас галоўнае перадусім. Дзякую вам за гэтую размову. Павел Латушка, кіраўнік народнага антыкрызіснага ўпраўлення гаспадарства, быў у нас у студыі. За некалькі гадзінаў да выдання з'явіліся кадры, як чарговая група мігрантаў ідзе калонай у кірунку мяжы з Польшчай. Відавочна, што пакуль пра жаданне спыніць крызіс гаворка ідзе выключна на словах з афіцыйнага Менску. Іншыя тэмы тыдня ў скароце за 100 секундаў. Пасля 15 сотняў адміністратыўнага арышту на волю не выйшлі Ірына Слаўнікава і ейны муж Александр Лойка. Служанцаў затрымалі 30 кастрычніка ў Менскім аэрапорце, калі яны вярталіся з адпачынку. Як потым на судзе распавядаў Александр, на пашпартным кантролі іх закавалі ў кайданкі і не далі забраць багаж. З Ірынай абыходзіліся больш жорстка. Камера, у якой яе трымалі на крэсце, на некалькі дзён трымала галадаванне як адказ на ціскі і катаванні. Палізнеўорены Павел Северынец працуе над 3 кнігамі. Пра гэта стала вядома з ягонага ліста. У сваім пасланні на волю ён запрасіў на будучую прэзентацыю кнігаў «Дрэва жыцця», «Ісус Христос размаўляе па-беларуску» і «Беларусалім». Потым жонка Паўла Вольга патлумачыла. Першую ён прыдумаў за кратамі, другую пачаў пісаць яшчэ за год да затрымання, трэцяя ўжо вядомая. У траўні за заклік да пратэстаў і крытыку рэжыму Лукашэнкі магілёўская суддзя Ірына Ланчава прысудзіла Паўлу Северынцу 7 гадоў калоніі. Палізнеўореную Марыю Калеснікаву 8 месяцаў трымаюць у адзіночнай камеры. Пра гэта паведаміў ейны бацька Александр. 11 лістапада ў іх было 3-е спатканне. Маша вельмі добра выглядае, зграбная, працягвае рабіць фізічнае практыкаванне і стала займацца ёгай, распавёў Александр Калеснікаў. Віцебскую лекарку, якая працуе ў чырвонай зоне, штрафавалі за налепку на аўце. За выяву літоўскага гербу на акне машыны Марына Бурбліс мусіць заплаціць 1450 рублёў. Нібыта парушаны закон аб масавых мерапрыемствах. На працэсе мясцовы суддзя Владзімір Царыкаў цікавіўся, ці няма ў ейным кабінеце бел-чырвона-белых сцяжкоў, ці не абмяркоўвае жанчына палітыку. Загадчык паліклінікі, дзе працуе Марына, на ўсё адказаў адмоўна.
Мігранты з блізкага ўсходу на беларускай мяжы, на беларускай зямлі, у беларускім лесе. Паволі гэта сталася нейкай абсурднай рэчаіснасцю. Кат уласнага народу стаўся цяпер такім і для тых, хто паверыў абяцанням ягоных служак і прыехаў у нашу краіну. Знойдзенае чарговае цела, гэтым разам сірыйца. Яны шукалі лепшага жыцця, трапілі ў пастку Лукашэнкі, і для яго няма важкасці гэтага жыцця, слёз жанчын і дзяцей. Гэта ён перад камерамі сваёй прапаганды гуляе ў клапатлівага абаронцу абяздоленых. Сказаў даць ежу, далі, сказаў падкінуць дроў, падкінулі. Цяпер будуюць лагер на мяжы, нейкія зямлянкі і навесы, а прапагандысты пабеглі гэта здымаць, рабіць карцінку. Сацыяльная дзяржава усяляк дапамагае нібыта. Нават ходзяць чуткі, што гарэлкай, падручным інструментам для знішчэння польскай памежнай агароджы, а нават слезатечны газ раздаюць. Ды, можа, вось-вось падвязуць і зброю. Прапаганда ўжо прыдумала тлумачэнне з Донбасу. Ужо нават самыя мігранты спужаліся. Напярэдадні ноччу службовае аўта прарывала польскую агароджу. І як цынічны здзек тут прагучалі словы узурпатара да Дня незалежнасці Польшчы 11 лістапада. Вось што ён казаў. Здаўна нашыя нацыі моцна звязаныя, што грунтуецца на агульнасці духоўных і культурных каштоўнасцяў, добрасуседскіх гуманітарных ды эканамічных кантактах. На працягу стагоддзяў беларуска-польскае ўзаемадзеянне набывала дадатковай значнасці, дзякуючы бясцэнным капілярам разнародных чалавечых адносінаў. Во сказаў, дык сказаў, як бы напісаў класік слова, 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 а ў якасці падарунку падкінуў тысячы мігрантаў, якія да свята прарываліся праз мяжу. Усё б гэта было крыху смешна, але апроч бяспекі ёсць яшчэ адзін найважнейшы чыннік жыцці гэтых людзей, якіх беларускія не то памежнікі, ці то вайскоўцы, ці яшчэ невядома якія сілавікі з сабакамі і аўтаматамі гоняць у бок польскай мяжы. Карцінкі, якія ўсім нагадваюць фільмы пра вайну, у якіх фашысты гоняць палонных. Толькі цяпер з сабакамі і аўтаматамі служакі Лукашэнкі дажыліся. У краіне, якую катком праехала вайна, дзе загінуў кожны трэці, распальваюць новую вайну. А калектыўны азаронак аж плюе пенай з экрану, і ўсё грозіць суседзям, палякам ды літоўцам. Не тушцеся, спадар, а то калі не атрымаецца вытрымаць напружанне, можна і выбухнуць ад злосці. І адскрабай тады мы сцены без таго бруднай белтэлерадыёкампаніі. Іншая справа, Юра Васкрасенскі паехаў пагрэцца каля мігранцкага вогнішча. Не хадзіце, Юра, па лясах і балотах гуляць. Карцінка, канешне ж, для прапаганды атрымалася, але вам ужо нічым не адбяліцца, няма такога хімічнага сродку. Прапаганда ўжо даўно не мае нічога чалавечага, таму і тут метадычка тая ж. Дзяцей мігрантаў паставілі перад калючым дротам і навучылі крычаць «Польша, прасці». Раздавалі дзецям плакаты і на тварах напісалі лозунгі фламастарамі. Самім вам, аператары, гукавікі, мантажысты і рэалізатары гэтых карцінак не агідна? Хіба яшчэ і не такое пабачым. Нават пераапрануты праваабаронца з'явіўся на месцы па сумяшчальніцтву эксперт дзяржаўнай прапаганды. Бегае там і экс-старшыня Федэрацыі хакею, а цяпер сенатар Баскаў, той, што збіваў Рамана Бандарэнку. Пра яго пазней паразмаўляем яшчэ. Расійскія тэлеканалы таксама падцягнуліся, вось яны вогнішчы Васкрасенскага пагрэць рукі на чужой бядзе. І хіба мае рацыю Мікалай Халезін, заадно і сілавікі справай занятыя. Ганяюць мігрантаў, а то сядзелі б без справы. Глядзі, яшчэ б прыйшлі думкі ў галаву не тыя, правадыру небяспека. А так усе задаволеныя. Апроч, канешне, закладнікаў мігрантаў і краінаў, куды яны, уласна, і прарываліся. Так што такія, спадарства, карцінкі з гэтай мяжы. Яшчэ на гэтым тыдні адбыўся вялікі рабочы візіт Святланы Ціханаўскай у Берлін. Сустрэчы з прэзідэнтам Франкам Вальтарам Штайнмаерам, міністрамі, дэпутатамі Бундестагу, а таксама прадстаўнікамі грамадзянскай супольнасці, бізнесу, дзеячамі культуры. Была сустрэча з дыяспарай і выступ
вольнага хору. Галоўны вынік – поўнае паразуменне ўсіх палітычных сілаў Нямецчыны што да крызісу ў Беларусі і выснова. Віна цалкам на баку Александра Лукашэнкі. Двойчы ў гонар Святланы Ціхановскай у Берліне гучалі авацыі. На пленарным паседжанні ў Бундестагу і пасля лекцыі на чытаннях Гельмута Шміта. На гэтай сустрэчы вялікае інтэрв'ю з Ціхановскай зрабіў вядомы нямецкі журналіст з выдання «Die Zeit» Матіяс Нас. Ну а я сачыў за візітам на месцы, а пасля гэтага інтэрв'ю сам паразмаўляў з журналістам. Спадар Нас, як вы бачыце сітуацыю ў Беларусі з Нямецчыны? Які маеце пункт гледжання на гэтую сітуацыю? Well, we think nothing has really been solved. We have a Мы мяркуем, тут усё няпроста. Мы маем досыць канфліктную сітуацыю з прэзідэнтам, які відавочна не мае падтрымання большасці ці вялікай часткі грамадства. Шмат людзей лічыць, што гэта спадарыня Ціхановская з'яўляецца легітымным прэзідэнтам. На гэта стварае падзел у грамадстве. Гэта павінна быць вырашана палітычна раней ці пазней, а мы маем спадзеў, што гэта адбудзецца мірным шляхам і праз дыялог. and we just hope the Zils will be solved peacefully and through dialogue. Дыялог, але ж Александр Лукашенко і ягоны рэжым не жадаюць весці да дыялогу. Толькі мы бачым агрэсію, больш і больш агрэсіі. Well, if he sees how united Europe's response is to the Калі вы challenges from паглядзіце, якая Belarus, еднасць пануе ў адказах на выклікі з Беларусі, вы можаце змяніць погляд. Тое, што мы назіраем цяпер, гэта канфлікт на мяжы паміж Польшай і Беларусю, магчыма, збудаваны ім самым праз дастаўку мігрантаў з Блізкага ўсходу. Гэта, уласна, аб'ядноўвае Еўропу больш, чымся падзяляе. А падзелу ён бы хацеў. Unite Europe more than drive it apart, as І he's я probably мяркую, што hoping гэта for. не надта дапаможа яму. І ён не павінен быць такім аптымістычным ці такім наіўным, калі думае, што будзе падзяляць Еўропу, ствараючы такога характару прэсінг на нас. Гэта не падзеліць нас, гэта паяднае Еўропу. Could think that he will be dividing Europe by putting this kind of pressure on us. This will not divide us, this will unite Europe. Ці вы лічыце, што палітычныя мэты Нямецчыны і Еўрапейскага звязу дастаткова цвёрдыя? Well, I can only say that Svetlana Tikhanovskaya doesn't think so. Я магу сказаць, як Святлана Ціхановская, што гэта не зусім так. Гэта павінна быць крыху больш моцна, і не толькі палітычныя санкцыі, але і эканамічныя санкцыі. І мяркую, што канфлікт, які мы маем акурат цяпер на мяжы, можа прывесці да накладання эканамічных санкцыяў, у якіх вінаваты будзе сам рэжым. Павінны вінаваціць самыя сябе ў такога характару эскалацыі паміж Еўразвязам і Беларуссю. Between the European Union and Belarus. Як вы бачыце Расію ў гэтым канфлікце? It's very complicated. I think, of course, Russia is the only Гэта досыць складана. Мяркую, канешне, што выключна Расія падтрымлівае гэты рэжым, толькі на ёй ён можа палягаць. Але з іншага боку, яны таксама не надта задаволеныя тым, што адбываецца дакладна цяпер. Я не думаю, што гэта вялікае сяброўства паміж спадаром Лукашэнкам і спадаром Пуцінам. Гэта больш прымусовае партнёрства, і яно вельмі крохкае. І мяркую, што спадар Лукашэнка не павінен надта спадзявацца на падтрыманне спадара Пуціна ў доўгатэрміновай перспектыве. Lukashenko should not put too much hope on the support by Mr. Putin in the long run. Якія ў вас пачуцці выклікала вашае доўгае інтэрв'ю са Святланай Ціхановскай? Што вы пра яе думаеце? She's very charismatic. She's a convincing Яна вельмі харызматычная. Яна пераканаўшы палітык, хаця сама пра сябе кажа, што яна толькі лідар на пераходны перыяд. Але я лічу, што яна вырасла на сапраўднага палітыка. І гэта ўжо не будзе для яе такім простым вярнуцца да шараговага жыцця, калі гэта сапраўды тое, чаго яна хоча. Таму я пад вялікім уражаннем. Дзякуй вялікі. Дзякуй. А гэта спадарства праграма «Тыдзень на Белсайце». Не пераключайцеся, бо ў нас будзе пра тэорыю змоваў, масонаў ды тэхнікі прапаганды. Усё, што нельга патлумачыць рацыянальна, робіцца эмоцыямі і часта далёкімі ад праўды. Глобальнае пытанне Ярослава Стешыка. Ці існуе праўда? Конечно, существует. Правда иснует. Другое дело, что сегодня мир так изменился, и в силу информационных технологий, в силу информационных войн, пропагандистских войн, гибридных войн.
І трагедыя людзей на мяжы, ці толькі бізнес. Пакуль адныя дапамагаюць і шукаюць шляхоў вырашэння крызісу з мігрантамі, іншыя яго абвастраюць, ды нават зрабілі сродкам, каб зарабіць. У студыі Миколай Халезин. Выбрасывание еды из кузова – это очень редкие случаи. В основном это продается, для справки скажу, бутылка воды стоит 10 евро для мигранта. Змовы, масоны, перавароты. Зараджэнне крэмаў праз экран тэлевізараў, а можа, за ўсё адказваюць рэптылоіды. Гэта ўсё цалкам сур'ёзна дэманструе сучаснае тэлебачанне і працуе, бо мноства людзей ва ўсё гэта вераць. А вось прапаганда гэтай верай карыстаецца. Канешне ж, ва ўласных мэтах. Як працуе? Ужо цяпер Ярослаў Сцешык распавядзе ў глобальным пытанні і асцярожна з 25-м кадрам. Прыйшоў час сказаць праўду. Сказаць тое, што ўсе іншыя баяцца сказаць. Бо ёсць тыя, хто кантралюе ўсе СМІ ў свеце. Яны ва ўладзе, яны ў бізнесе, яны кантралююць усё чалавецтва, дамовіўшыся між сабой, падзяліўшы зоны ўплыву. Гэта... Сустракалі такое? Нам кажуць, што ўсё ў свеце пад кантролем нейкай групы, якая таемна захапіла ўладу і цягае туды-сюды сакрэтныя спружыны палітыкі. Але навошта? І чаму тады ўсё навокал такое нелагічнае? Вітаю, спадарства, з вами Ярослаў Сцешык і сённяшняе глобальнае пытанне, што такое тэорыі змовы і чым яны небяспечныя. Любая тэорыя змовы мае адметныя рысы. Гэта вера ў патаемную сувязь усіх важных гістарычных падзеяў і ў тое, што ёсць мы, простыя людзі, і ёсць яны, нейкая сакрэтная група, якая гэтыя падзеі зарганізавала і маніпулюе простымі людзьмі. Канспіролагі вераць не толькі ў схаваны сусветны ўрад, але і ў татальны кантроль з боку масонаў, ілюмінатаў, прыхадняў з космосу. В среднем такое стабильное 10% по популяции тех, кто 100% верит, что есть какие-то масоны, и 20% в кризисные времена, когда очень сильно что-то происходит, кризисное в обществе, там война, вот эпидемия или еще что-то, еще 20% к этим 10 присоединяются. Вераць нават у рэптылоідаў, прыдуманую расу паўлюдзей, паўяшчараў, якія расставілі сваіх лускаватых прадстаўнікоў на ўсе галоўныя пасады, ад прэзідэнтаў да каралевы Вялікай Брытаніі. Доўга жыве і кіруе. Вядома, рэптылоід, як ні дзіўна, але жыць канспіралогіяй некаторым людзям прасцей, чым логікай, тлумачыць філосаф Таццяна Шчытцова, асабліва ў сённяшнім складаным свеце. Скорость изменения жизни, разного рода риски, вызовы, опасности. Конечно, отдельному человеку проще схватиться за какую-либо, пускай самую абсурдную идею, если она помогает ему объяснить и понять реальность. Важны атрыбут канспіралогіі – улады хаваюць праўду. Напрыклад, тысячы прыхільнікаў тэорыі плоскай зямлі вераць, што ўсе здымкі з космасу падробка. Верыць можна толькі сваім вачам, а ілюмінатары ў самалётах адмыслова зробленыя так, каб выгінаць гарызонт. Для іх не існуе прагрэсу, а ўсе навуковыя доказы – не доказы. Бо тэорыі змовы, як правіла, базуюцца на магічным мысленні, веры ў тое, што на рэчаіснасць можна ўплываць сімвалічнымі дзеяннямі, рытуаламі і думкамі. Мы с вами цивилизованные, условно говоря, такой небольшой налет цивилизации, которому совсем не так уж много лет, вот, за что отвечает наша префронтальная кора. И как только начинаются какие-то стрессовые события, какие-то кризисные события, слетает вся наша цивилизованность, и мы начинаем действовать на уровне магического мышления. Вы заўважалі гэтыя квадратики на касметычных сродках? Гэта таемны знак для сваіх. Чорныя квадратики насамрэч азначаюць, што гэта хімоза. Чырвоны на 70% складаецца з хіміі, а на 30% натуральны. І толькі зялёны квадратик – гэта таемны знак сапраўднай натуральнасці. Прынамсі, такую версію распаўсюджваюць тысячы карыстальнікаў інтэрнэт-форумаў, а вось тэхнолагі ведаюць, што гэты значок патрэбны для фотаэлементу ў аўтамаце, які робіць цюбікі, рэжа іх роўна вось тут. Самыя бессаромныя маркетолагі скарысталі гэты міф, пазелянілі значкі і ўзнялі продажы.
З канспіролагаў часта смяюцца. Гэтак у Злучаных Штатах нядаўна з'явіўся рух, які даказвае, што птушак не існуе, а над намі лётаюць птушкападобныя дроны. Сутнасць руху папярэдзіць людзей, што з 1959 па 2001 год улады бязлітасна згенацыдзілі больш за 12 мільярдаў птушак і незаўважна замянілі іх на назіральныя беспілотнікі, якія штодня запісваюць нас такім жа чынам, як і гэтыя камеры. Рух пачынаўся як сатырычны праект, жарт з сапраўдных канспіролагаў, але пазней да яго далучылася маса людзей, скажам так, з псіхалагічнымі праблемамі і адчуваннем параноі. Падобным чынам развіваўся сюжэт у рамане «Маятнік Фуко» італьянскага пісьменніка Умберта Эка, які выдатна апісаў самую сутнасць канспіралогіі. У рамане тры сябры-кнігавыдаўцы дзеля забавы распрацавалі ўласную тэорыю змовы, звязаную з сусветным уладарніцтвам і схаваным золатам ордэну тампліераў. Але так яны сабралі вакол сябе сапраўдных канспіролагаў, і ўсё скончылася вельмі трагічна. Калі табе кажуць, што гэта ёсць нейкі, можа, загавар, можа, масонаў, можа, рэптылоідаў, ты пра іх нічога не ведаеш, таму ты не можаш гэта спраўдзіць, і ты проста пачынаеш лічыць, што свет, ён не паддаецца прадказанню, не паддаецца рацыянальнаму асэнсаванню. Не варта думаць, што тэорыі змоваў дзесьці далёка. Ці памятаеце вы Марыю Дэві Христос, нарадзенку Данеччыны Марыю Цвігун? У 90-х яна ўзначальвала дэструктыўную секту «Белае братэрства», папулярную ў Беларусі, Расіі і Украіне. Прадказвала хуткі Армагеддон. Пасля захопу Сафійскага сабору ў Кіеве кіраўніцтва секты пасадзілі ў турму, але абяцаны канец свету і гэтым разам не наступіў. Цяпер Марыя Дэві Христос Вікторыя Преабражанская жыве ў Маскве і вядзе відэалекцыі пра чэпізацыю ўсіх людзей і хімтрэйлы, параноидальную тэорыю, што з пасажырскіх самалётаў на людзей распыляюць хімікаты. Для тоталитарных обществ вера в то, что есть какие-то враги, что есть мы и есть они. Да? И это более присуще, это как инструмент власти, инструмент манипуляции. Поэтому чаще всего люди посттоталитарных обществ более склонны верить в мировые заговоры. Гэтым могуць скарыстацца не толькі лідары сектаў, але і ўлады ў суседніх таталітарных дзяржавах, напрыклад, для прапаганды і інфармацыйных спецаперацыяў. Выкарыстанне інфармацыйных аперацый для Расіі – гэта важны элемент, у тым ліку, як быў і гібрыдная агрэсія супраць Украіны. Мы бачылі фактычна, як гэта рыхтавалася загадзя, у тым ліку інфармацыйнай прасторы. І таму, канешне, Расія працягвае гэтым карыстацца, бо з пункту гледжання Крамля інфармацыйная агрэсія – гэта такая паспяховая частка агрэсіўнай волі знешняй палітыкі. На жаль, словы пра інфармацыйную вайну з боку Расіі – гэта не тэорыя змовы, а жорсткая практыка, што суправаджала анексію Крыму і частковую акупацыю Донецкай і Луганскай вобласцяў. Розныя кантраляваныя Крамлём установы выконвалі і выконваюць адзіную задачу – разбурыць ці аслабіць украінскую самасвядомасць. Это может быть как убийство журналиста в центре города, подрыв его машины, как это было с Павлом Шереметой. Я, во всяком случае, считаю, что там есть русский след, или русско-белорусский след, может быть, даже. И также, как, там, я не знаю, какие-то фейковые заявления или эти бесконечные скандалящие ток-шоу на российских федеральных каналах. І фабрыкі троляў. Адмысловыя фірмы, дзе тысячы людзей на рэгулярным заробку пішуць каментары ў патрэбным замоўцу кірунку. Напрыклад, распаўсюджваюць тэорыю змовы пра выдуманую дактрыну Даліса. Нібыта план дзеянняў ЗША дзеля разбурэння Савецкага Саюзу і Расіі. Гэта збіванне людзей з пантэлыку і спроба сапраўды зрабіць, каб яны гэта паверылі. Паверылі, што Украінай кіруе Захад, паверылі, што, напрыклад, усе заходнія вакцыны небяспечныя, бо іх стварыў Білл Гейтс, каб іх чапаваць. Ёсць і іншы спосаб інфармацыйнага апрацоўвання. Як прыгадвае Вадзім Мажэйка, пасля таго, як кантраляваныя Расіяй баевікі ДНР збілі ракетай малазійскі Боінг, расійскія СМІ і палітыкі запхалі інфармацыйную прастору самымі рознымі тэорыямі змовы. Нават казалі, што самалёт ужо быў загружаны трупамі, і гэта быў спектакль. Нікога не пераконвалі ў тым, што ёсць адна праўдзівая версія, а пераконвалі проста ў дзесятку розных версій пра тое, што збівалі яго з зямлі ці з неба, ці гэта былі украінцы, ці гэта былі замежнікі, ці гэта ўвогуле была некая паранармальная з'ява.
Крэмль праводзіць інфармацыйныя спецаперацыі паўсюль, дзе ягоныя інтарэсы, тлумачыць былая намесніца міністра інфармацыйнай палітыкі Украины. Соединенные Штаты Америки, о чем они неоднократно даже заявляли и подтверждали этот факт. Это может быть также там, или Великобритания, где считается, что они приняли участие в том же самом Брексите. В Соединенных Штатах они придумали эту историю про педофилов у власти, у которых есть заговор педофилов. И QAnon в это поверил и распространял, и в итоге потом был захват Капитолия. Вось яны, QAnon, рух, які распаўсюджвае цэлы букет канспіралагічных тэорыяў і яднае дзясяткі тысяч людзей. Ён пачаўся 4 гады таму з аднаго допісу на ананімным форуме 4chan. Загад аб экстрадыцыі Хілары Родым Клінтон з учора дзеяць у шэрагу краінаў на выпадак спробы уцёкаў за мяжу. Пашпарт на асаблівым кантролі. З 0 гадзінаў 1 хвіліны ночы 30 кастрычніка. Чакаюцца масавыя беспарадкі праціўнікаў ды іншыя спробы ўцёкаў з ЗША. Аперацыю вядуць узброеныя сілы ЗША. Нацыянальная гвардыя уведзеная ў баявую гатоўнасць. Доказ. 30 кастрычніка знайдзіце байца Нацгвардыі ў любым з буйных гарадоў і спытайце, ці на баявым дзяжурстве ён. Потым ананімны аўтар напісаў яшчэ 1000 канспіралагічных тэкстаў, у тым ліку, што ўлады ЗША нібыта хаваюць таямнічую арганізацыю педафілаў, якая праз піцэрыі крадзе дзяцей, каб рабіць эліксір бессмяротнасці для Хілары Клінтон ды іншых палітыкаў. Мы кажам пра выкарыстанне ўсіх гэтых глыбокіх падземных базаў па ўсёй планеце, блізка звязаных у адну эфектыўную машыну, як казаў Джон Кеннеді, малодшы, машыну спалучаных вайсковых, дыпламатычных, выведных, навуковых, эканамічных і палітычных аперацыяў. Пра рух QAnon увесь свет дазнаўся ў студзені, калі яны разам з іншымі прыхільнікамі Дональда Трампа пайшлі на штурм Капітолію, бо Трамп не прызнаваў паразы ў выбарах. Тады загінулі 5 чалавек, больш за 100 атрымалі раненні. Частку ўдзельнікаў штурму арыштавалі, захады бяспекі павысілі, але QAnonаўцы працягваюць сваю дзейнасць. Гэта горад Даллас, дзе быў забіты прэзідэнт Джон Кеннеді. Днямі тут сабраліся сотні канспіролагаў, каб чакаць уваскрашэння ягонага сына, Джона Кеннеді-малодшага, які мусіў абвесціць Трампа каралём. Кеннеді не ўваскрос, Трамп не прыйшоў. Але самы небяспечны на сёння – рух антываксераў. Людзі мусяць ведаць, што гэта ўсё робіцца адмыслова. Гэта не тэорыя змовы, гэта факт. У мяне быў высокі доступ да сакрэтных дакументаў. Я ведаю патрэбных людзей і ведаю, што адбываецца. І гаворка не пра тых людзей, што баяцца вакцынавацца з прычыны слабога здароўя. Рух антываксераў сярод іншага агітуе, што прышчэпка – гэта вірус на аснове алюмініевага жывога арганізму, што вакцына зменіць вашу ДНК і што праз шпрыц уводзяць мікрачып, які мае кантраляваць увесь арганізм. Билл Гейтс сказаў пра кантроль насельніцтва і дэпапуляцыю. Ідзецца пра кантроль, пра зняволенне ўсіх людзей. Падчас пандэміі антываксеры агітуюць не прышчапляцца, але людзі паміраюць не ад вакцыны, ад коронавіруса. Если мы боимся, то, скорее всего, наши рациональные решения, они уже отходят на второй план, а на первый план выходят эмоции. Гэтымі эмоцыямі можна карыстацца таксама і для інфармацыйных атакаў. Я брала наших коллег из Великобритании, Праги и Украины, естественно, из Одессы, например, где мы выявили вообще связи по антиковидным митингам с Россией, с Русской Православной Церковью. То есть это, там даже одинаковые плакаты люди держат в руках, вот про там нет чипированию и так далее. Самыя агрэсіўныя праціўнікі прышчэпак атакуюць пункты вакцынацыі. Напрыклад, у польскім горадзе Замасць падпалілі санітарна-эпідэміялагічную станцыю. А ва ўкраінскім Мікалаеве група канспіролагаў, што не вераць у існаванне коронавіруса, днямі спаралізавала працу пункту пералівання крыві, патрабуючы адказу, ці бяруць у донараў кроў з вакцынаю ўнутры. Канспіралогія небяспечная для душэўнага здароўя нават для тых, хто ў яе не верыць. Тых, хто пачуў столькі розных тэорый змовы, нейкай канспіралогіі, што пасля гэтага ім здаецца, што праўды не існуе, праўду немагчыма высветліць, мы яе ніколі не даведаемся, нас усе задураць. Ці існуе праўда? Конечно, существует, правда існуе.
Другое дело, что сегодня мир так изменился, и в силу информационных технологий, в силу информационных войн, пропагандистских войн, гибридных войн, что вопрос о правде и способы достижения этой правды и обозначения ее как важного этического и социального феномена очень усложнились. Але, як адзначае філосаф, праўда вельмі важная, каб людзі маглі жыць разам і давяраць адно аднаму. Калі паглядзець на падзеі ў свеце з рацыянальнага, лагічнага пункту гледжання, то стане відавочна. Грамадствам кіруе не тайная ложа, а яўная лажа. Агенты спецслужбаў дзейнічаюць як школьнікі на экскурсіі. Кіраўнікі дзяржаваў паддаюцца комплексам і эмоцыям. Міжнародныя саюзы гадамі не могуць выпрацаваць агульную палітыку. Слабавата для таямнічага ўраду масонаў і рэптылоідаў. Але калі верыць у патаемную змову, то і гэтае глобальнае пытанне будзе толькі доказам яе існавання. З вами быў Ярослав Стешык. До сустрэчы. Роман Бондаренко. Прайшоў год, як маці не мае сына, а сястра брата. Год, як ён сказаў свае апошнія словы. Я выходжу. Маці Романа на гадавіну вывесіла ягоныя фотаздымкі з дзяцінства. Спадарыня Алена напісала таксама пост у інтэрнэце. І вось што яна там кажа. Я удзячная сусвету за такога сына, сумленнага, адважнага, высакароднага, сапраўднага абаронцу і грамадзяніна сваёй краіны, за тое, што ты выбраў мяне быць тваёй мамай. Для мяне гэта вялікі гонар, і няхай твой жыццёвы шлях у зямным свеце стаўся нядоўгім, ён быў яскравым, насычаным і пакінуў свой след у сэрцах многіх людзей, такіх жа сумленных, смелых і высакародных. Спі спакойна і чакай нас доўга, а я зраблю ўсё, каб праўда перамагла. А праўда ўжо перамагла, спадарыня Алена, бо яе не схаваеш, а прозвішча забойцаў вельмі дакладна вядомае. У двор на плошчу Перамен у той трагічны вечар прыехалі зразаць бел-чырвона-белыя стужкі прыслужнікі Лукашэнкі і да смерці збілі Романа Бондарэнку. Іх прозвішчы выскокваюць адразу ж у інтэрнэце ў пашукавіку, як толькі напішаш Роман Бондарэнка. Гэта баксёр Дмітрый Шакута, гэта былы старшыня Нацыянальнай федэрацыі хакею, а цяпер сенатар Дмітрый Баскаў, і гэта прэсавая сакратарка Лукашэнкі Наталля Эйсмонт. І ўсе яны могуць сказаць што заўгодна, што былі там выпадкова, што нічога падобнага не рабілі, проста стаялі. Але кожны раз ім у вочы з люстра глядзіць не спартовец і не сенатар, не сакратарка, а забойца. І ад гэтага позірку уцячы не атрымаецца да канца жыцця. А потым яны проста знікнуць, стануць попелам, адыдуць у небыццё. Роман жа назаўжды застанецца ў народнай памяці і, можа, не сёння, і не заўтра, але дакладна гэта ягоным прозвішчам будуць называць вуліцы і плошчы. Мяне ўразіў надпіс, які з'явіўся на адным з муроў у Беларусі ў гэтую гадавіну. Вось ён. Рома, мы не забыліся. Гэтыя словы гучаць як крык з нямой сцяны, бо беларусы на ягоным пахаванні абяцалі не забыцца і не дараваць. Ці стрымаем слова? Былі знічы, свечкі і кветкі на магіле Романа, як даніна памяці, а таксама просьба аб прабачэнні, што пакуль не да канца атрымалася выканаць абяцанае. Нехта на плакаце напісаў: «Рома, мы выйдзем». Калі? Праз год, 2, а можа 27? Афіцыйна следства вінаватых не знайшло. Неафіцыйна усе ўсё разумеюць. Балюча і агідна ад гэтых словаў. Роману Бондарэнку быў толькі 31 год. Спачуваю ў спакоі. Роман. А да нашай студыі далучыўся Мікалай Халезін, вядомы рэжысёр і чалавек, які адказвае за санкцыі, за прасоўванне санкцыяў. Ведаеце пра іх усё, і мы чакаем 5-й пакет, и хиба не надто оптимистично? Да, в этот раз оптимизма пока нет, и я очень хочу надеяться, что он появится.
Но тут нужно понимать, что мы попадаем в ситуацию, когда диктатура против демократии. И получается, что диктатура может просто отдать приказ, который будет тут же выполнен, а демократии нужно все согласовывать, все обсуждать с экспертами, с консультантами и приходить к каким-то решениям. Ці гэта абмеркаванне, ці гэта таксама уплыў лабістаў? В основном это сейчас разговор о такой самоцензуре, наверное, Евросоюза, потому что весь пятый пакет, экономический пакет, большой пакет, он был готов. И я могу сказать, что все основные документы Евросоюзом были получены почти год назад по этому большому экономическому пакету. И на сегодняшний день у меня ощущение, что это отодвинуто, и разговор идет о наказании тех, кто занимается вот этим проблемой мигрантов. То бок атрымліваецца, што міграцыйны крызіс адсунуў галоўнае беларускае пытанне, тэму палітычных вязняў. По сути, да. И я очень надеюсь, что они оставят какую-то часть того пакета, но я боюсь, что мы начнем завтра все с Евросоюзом ругаться, потому что если мы говорим о тех, кто ответственен за вот этот поток мигрантов, то ведь там разговор идет, во-первых, о подставных этих туристических компаниях, которые ничего не весят. Вы можете их запрещать, открывать их, может быть, уже и не существует вовсе. Или с какими-то авиакомпаниями, которые там берут в аренду там несколько чартеров. Мигрантов можно праз Россию довозить цягнікамі таксама. Да, у меня была такая информация из РЖД, что они рассматривали этот вопрос, особенно в контексте Афганистана. Я не знаю, что себе думает РЖД, потому что в случае, если это выяснится и подтвердится, то это другая компания, это все-таки не компания маленькая, да, это огромная корпорация. Што тычыцца рэакцыі захаду на ўсё гэта, ці гэта не правал заходняй палітыкі атрымліваецца? Сёння мы увогуле абмяркоўваем, ці Ангела Меркель патэлефануе Лукашэнку, ці не патэлефануе Лукашэнку. Путін кажа, няхай тэлефануе і размаўляюць, ён гатовы. Она не будет звонить, я думаю, потому что уже был этот опыт в августе прошлого года, когда она позвонила, он не поднял трубку. То есть я не думаю, что ей захочется это повторять, тем более, что она хромая утка, по сути, человек, который ушел со своей должности. Я просто понимаю, что у Евросоюза есть некий кризис идей. Раз. Хотя ведь, если говорить о белорусской стороне, то им постоянно подсказываются варианты эффективные. Но эти эффективные варианты всегда либо кем-то торпедируются, либо не решаются. А по сути, я думаю, что больше всего, конечно, проблема это в проявлении политической воли. Што тычыцца гэтай волі, Александр Лукашенко з аднаго боку стварае гэтай сваёй воляй праблемы для суседзяў, гэта відавочна. Мы ўвесь час атрымліваем гэтую інфармацыю пра прарывы межаў. Таксама унутраная палітычная павестка абсалютна занятая тэмай мігрантаў у Літве, у Польшчы, у іншых еўрапейскіх краінах. А што ў Беларусі? Ці гэта таксама не праблема ўжо створаная і ўнутры краіны? Это очень серьезная проблема. Просто вот мы работали дважды в лагере беженцев в Кале с моей супругой и с огромным количеством людей искусства из Великобритании. У нас была там конкретная задача. Мы хотели вывести оттуда несовершеннолетних детей, которые оказались в этой ситуации. Мы этого добились в итоге. Это порядка 275 человек. Но Александр Лукашенко не знает, что он не изучал этот вопрос, он не понимает, что следующая проблема будет его проблема. Это не проблема Евросоюза. И если говорить о лагере в Кале, который называется Джангл, это джунгли, да, и сейчас беженцы называют уже белорусский лагерь Джангл. Такое белорусское Кале. Такое белорусское Кале, да, но Кале был сожжен. Это лагерь, который был сожжен полицией, реально сожжен. И с этим нужно что-то делать. И 7 тысяч человек тогда разбежались просто по предместьям там,
в Кале, и, да, естественно, там, в Париж многие перебрались. И это очень сложный процесс, очень сложный, потому что управлять потоком мигрантов – это не управлять ротой внутренних войск. Вось менавіта пра ўнутраныя войскі. Хіба з дэманстрантамі яны вельмі добра спраўляліся, а з мігрантамі гэтыя так званыя силовики не заўсёды ведаюць, што рабіць. Я вчера разговаривал с человеком из вот того погранотряда, который сейчас работает вот как раз в той зоне. И, конечно, у меня был шок. И я понимаю, какой шок был для пограничников. Потому что пограничная служба, она все-таки, это не какие-то костоломы, которые готовы убивать людей. Это служба, которая достаточно профессиональная. Просто формально выполняла свою працу. Да. Но сейчас они полностью отодвинутый отдел. Они выполняют формальные функции, а руководит всем руководство внутренних войск и ГУБОПИКа. И тут же начались первые же конфликты между ними, но их отодвигают еще дальше, потому что там офицеры внутренних войск открыли торговлю очень серьезную. То есть это поставка еды и напитков для беженцев. Але гандаль, то бок ежа и вода продаецца, не тое, что мы бачым па дзяржаўных телеканалах пропаганды, як дапамагае дзяржава. Нет, это вот это вот выбрасывание еды из кузова, это очень редкие случаи. В основном это продается, для справки скажу, бутылка воды стоит 10 евро для мигранта. То есть, и когда, ведь вот эта полоса демаркационная, это же десятилетиями сложившаяся полоса, да, она постоянно технологически обновлялась, она постоянно с этим работали, и более того, это финансировалось Евросоюзом во многом. И на сегодняшний день офицеры внутренних войск просто в лесу все эти видеокамеры разбивают, чтобы не было видно их деятельности по вот этой торговле. И поэтому пограничники там находятся просто в шоке. Они, собственно говоря, никто. То есть, по сути, Лукашенко еще одну сферу уничтожает. Да? Он как бы уничтожает свою же границу. То есть... Пры гэтым атрымліваецца, што настроі ўнутры структуры вельмі негатыўныя, і таксама ёсць разуменне, хто за гэтым стаіць, хто за гэта павінен адказваць. Безусловно, негативный, но получается, что негативный он со стороны пограничных служб, а со стороны внутренних войск он как раз очень позитивный. У них теперь, зарабляют гроши. Да, у них теперь новый вид как бы деятельности, то есть торговля, да. И вот если пройти от частного к общему, то я понимаю, что мы переходим к новой фазе. То есть та фаза, в которой еще Беларусь не была, это фаза мародерства. Я, наверное, недели-две назад, когда у моей приятельницы, у родителей пенсионеров проводили обыск дома, ну, опять-таки, по политическим мотивам, и ее мама рассказывала, как те, кто проводил обыск, они просто открывали шкафы, лазили по карманам, выгребали оттуда деньги, ну, наличку, да, какую-то мелочь, и складывали к себе в карманы. То есть это такое... Это когда ты уже ни за что не отвечаешь. У дзяржавы скончыліся сродкі, каб утрымліваць сваіх сілавікоў, і поэтому яна ім стварае умовы вось гэтыя злачынныя. А я думаю, что это уже другой процесс, что это процесс, когда сами силовики определяют для себя правила, потому что их же никто не наказывает ни за один факт. То есть на сегодняшний день это люди, которые живут в системе вообще вне судебной, в ситуации беззакония. Яшчэ вы писали про тое, што сілавікі павінны быць занятымі, бо калі яны не будуць занятымі, то тады яны могуць заняцца Лукашенком. Да, абсолютно, потому что когда ты... Это как в театре есть такой принцип, он достаточно шутливый, но в нем есть правда, это что незанятый актер социально опасен. Потому что тогда ему надо что-то делать, и он находит себе занятия, которые, в принципе, не лежат в русле творчества. Да? Поэтому, если мы говорим про силовиков, то там вдвойне опасная ситуация. Это люди, у которых есть механизмы давления на население, и которые существуют, ведь они существуют уже, я думаю, на 60% вне приказов сверху.
Они сами инициируют что-то и делают. Например, вот последний случай, когда человек продал квартиру, какой-то пенсионер вез деньги и заступил одним шагом за зеленый коридор и пошел дальше в красный. Они сказали, что ты заступил, и поэтому ты хотел пройти через зеленый, и у него изъяли $61 000 квартиру, которую он продал, и ехал покупать другую к себе квартиру. Тут атрымліваецца, што няма ніякага права. На апошнім тыдні таксама мы весь час чуем такія параўнанні, гэта можна знайсці вельмі шмат у інтэрнэце. Чытаеш нейкае выказванне, думаеш, што это выказванне Александра Лукашэнкі, аказваецца, што гэта Гітлер казаў у 39-м годзе, там звяртаўся да Рэйхстагу, вось, і прамаўляў нешта перад тым, як развязаць вайну. Ці мы таксама знаходзімся ў гэтай сітуацыі, калі бяспека ў рэгіёне пад пагрозай вельмі сур'ёзнай, а не просто рытарычна? Да, это, по-моему, мы стоим вот на пороге того, что нас может очень серьезно удивить с плохой стороны. Да? То есть, когда мы попадаем в полосу неопределенности. На сегодняшний день триггером для изменения ситуации может стать любое событие. И триггером не только для транзита власти белорусской, но и в обратную сторону. Это может обернуться любыми вооруженными, применением вооружения против мирного населения или какими-то катаклизмами технологическими. И ведь когда Лукашенко про этот миграционный кризис говорил всегда, да, что вот мы пустим, не будем их сдерживать, и все. Маем гэты козыр. Но дальше он же говорил о том, что и наркотрафик, и оружие, и ядерные отходы. То есть мы это все можем очень запросто увидеть, и тогда будет понятно, что ситуация изменится. Мы не будем находиться уже в ситуации безопасности. Так само Александр Лукашенко ні за якія там сталы перамоваў не збіраецца садзіцца, і апошняе вось на гэтым тыдні сысці, каб застацца. Усе беларускі народны сход, я буду там уваходзіць у гэтую структуру, тут пасаджу каго захачу, і па сутнасці буду зноў сядзець до смерці пры уладзе. Пры такой раскладцы, такой геополитичной конфликтной ситуации это отрымается? Нет, это может получиться на моменте, но это не может стать системой, которая бы была жизнеспособна. Он думает, что он сможет сделать ситуацию такую казахскую, да? Но казахское общество, оно живет как бы тейповым, кланами родовыми, да? И это совсем другая история. И краина трошки инакш выглядае ўсё. Абсолютно, да. И более того, даже экономически она совсем другая. Но Лукашенко хочет эту модель, но она же она не может реализоваться даже через референдум. Потому что если ты проводишь референдум, я думаю, что он даже не до конца понимает, а может быть понимает, что это точка бифуркации. Да? То есть не бывает так, чтобы прошел референдум и ничего не происходило. Да? То есть, может быть, но тогда его тоже никто не признает. Потому что это бессмыслица. То есть просто потратить время, деньги, риски, в том числе для него, да, о том, что ты как собираешься проводить это? Это у тебя люди пойдут на участки. Этих людей много. І яны могуць застацца каля гэтых участкаў таксама. Тут яшчэ вяртаючыся да гэтых санкцыяў, бо мы гаворым пра тое, што ўсё ж такі эканамічныя санкцыі пад пытаннем, яны чамусьці застаюцца пад пытаннем. Прэзідэнт Байден размаўляе пра Лукашэнку размаўляе Ангела Меркель з Пуціным. Ці гэта ўжо не перамога Александра Лукашэнкі, калі на такім узроўні ён стварае праблему? Если говорить про краткосрочную перспективу, он выигрывает темп у Евросоюза и США сейчас. То есть это очевидно. Очевидно, что он в своем плюсе. Да? Если говорить в среднесрочной перспективе, то есть про какие-то месяцы вперед, то, наверное, нет. Да? Потому что все-таки он будет продолжать эскалацию. Эта эскалация будет все-таки порождать все более активные решительные меры со стороны Евросоюза, потому что второй миграционный кризис Европа не потянет. Объемный, я имею в виду. А это уже масштабный сейчас. Сейчас мы говорим уже о десятках тысяч людей. Якім чынам, напрыканцы апошняе пытання, Еўропа павінна дзейнічаць тады і
Як вырашыць такую праблему, якая называется Лукашенко? Первое, что должно было делать, что должно было происходить, это перекрытие, как только возникло напряжение на границе, перекрытие всех грузовых потоков. Всех, без исключения. То есть это остановка всего транспорта, который идет в том числе из России, в том числе который идет и дальше из стран, в том числе идет из Казахстана и вообще из Средней Азии, через Беларусь часть, в Европу. И это должно было быть остановлено в один день, просто решительным шагом. И дальше разговор только через ультиматумы, но никак не через там мнимые переговоры, которые могут быть. Нет, никаких переговоров быть не может. Это терроризм. И на сегодняшний день, вот, мне кажется, что очень важная тема, которой не уделяется такого большого внимания, то, с чем мы столкнулись в Кале. Все-таки на стороне беженцев в Кале было демократическое общество, потому что там было очевидно, что часть, я не скажу про всех, конечно, там из 7 тысяч человек, но где-то больше половины, это были такие беженцы-романтики. Они бежали в Англию, в Великобританию, где нет никаких пособий, в отличие, кстати, от Франции и Германии. Да? Они бежали туда, потому что они хотели там работать, хотели там реализоваться. Да? И много очень людей с высшим образованием, хорошо подготовленных. Но сейчас ситуация, когда беженцев используют. И даже если они хотят, тяжело обвинять человека в том, что он хочет хорошей жизни или в хорошей стране, в той, которой мечтает, да, но все-таки здесь разговор идет о рабстве, да, и о том, что людей цинично используют. Это все-таки не их первостепенный позыв, да, а им предложили. На гэтым тыдні Польша некалькі разоў ужо гаворыць пра тое, што трэба спыняць гэтыя потокі аўтаў, чыгуначны транспарт, так? Гаворка пра гэта гучыць і, магчыма, да гэтага дойдзе, бо Александр Лукашенко пакуль што не саступае, як мы бачым. Дзякую вам за гэтую размову. Мікалай Халезін, гаспадарства ў нас у студыі, а чакаем таксама заўтра альбо бліжэйшымі днямі 5-й пакет санкцыяў. А у нас гаспадарства 15 драматычных хвілінаў з жыцця нашых журналістак. Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова пражываюць хвіліны стрыму з акцыі памяці Рамана Бандарэнкі на плошчы Перамен. Ужо неўзабаве журналісткі будуць затрыманыя ў кватэры, у якую іх пусцілі звычайныя жыхары, разумеючы ўсю рызыку. Потым турма. Гэта ўсё гучыць як сцэнар фільму, аднак, на жаль, жыццё з леташніх падзеяў 15 лістапада. Хаця і мастацкі фільм, які здымае беларуская рэжысёрка Мара Тамковіч на польскай кінастудыі Анджэя Вайды. Галоўнай гераіні нашыя журналісткі. Сцэнар жа напісала самое жыццё. Час ад часу мы былі вымушаныя класціся на падлогу, бо сюды свяцілі сваім святлом, нейкім пражэктарам і запускалі неаднаразова дрон. Гэта гульнявое кіно па матывах, але гэтае канкрэтнае здарэнне тут і цяпер у жывым эфіры вельмі добра паказвае эмоцыю і тое, што адбывалася па маім адчуванні ў той момант у Беларусі. І таксама я шукала ідэі, якая магла б паказаць крыху з іншага боку, не з такога, не з ньюсавага, не чарговы ньюс, там у ленце, які ты прагортваеш, а з такога больш эмацыянальнага, што адбываецца ў Беларусі перадусім замежным гледачам, якія, чытаючы навіны, ну то вядома, гэта дзесьці далёка, калі ўсё ж такі глядзяць кіно і атаясамліваюцца з героямі, ну то крыху інакш гэта перажываецца. Мне хацелася паказаць гісторыю двух маладых дзяўчын, якія займаюцца цяжкой, складанай, рызыкоўнай справай, якія апынуліся ў момант, калі мусяць прыняць канкрэтнае рашэнне, становіцца перад канкрэтным выбарам. Мне таксама хацелася зрабіць так, каб глядач, які будзе глядзець гэтае кіно, змог адчуць сябе ў гэтай сітуацыі, на хвіліну задумацца, а што б выбраў я.
очень смелый человек. И для меня это, наверное, вообще такая большая ответственность. И, ну, даже как бы такое пафосное слово, но я бы сказала, это большая честь для меня вообще сыграть этого человека, потому что ну, это очень смелый, отважный человек, профессионал и очень добрый человек. Вот. У нас уже внутри это все, тут уже не подготовишься. Мы знаем, как это было, и мы это пережили, и тут скорее сложно опять в это погружаться. Нельзя сделать вид, что этого не было. Нельзя сделать вид, что меня это не касается. Это касается всех. Просто есть люди, которые, грубо говоря, за всех теперь это страдают, за всех это как бы разгребают, вот, но нельзя сделать вид, что это не с нами происходит. Для мяне, па-першае, гэта сапраўдны беларус, менавіта такі, які з болю ў сэрцы наконт таго, што адбываецца. Ён запускае, каб высветліць для ўсяго народа, і такіх было шмат, гэта героі. Ну і такіх павінна было быць яшчэ больш, мне кажется. Літаральна некалькі хвілінаў таму спадарства мне дасклалі скрын да нашага эфіру з подпісам «За гэта сядзяць вашыя журналісткі і будуць сядзець». Што ж, гэта азначае толькі адно, што дзяўчыны і ўсе мы робім слушную справу. Ужо заўтра, роўна год, як нашыя журналісткі Кацярына Андрэева і Дар'я Чульцова за кратамі. Дзяўчын затрымалі адразу пасля стрыму ў памяць па Раману Бандарэнку з плошчы Перамен 15 лістапада. Прысуд па 2 гады пазбаўлення волі. Выйсці дзяўчыны маюць толькі ў верасні на лета. Гэта час адарваны ад блізкіх і каханых. Час, калі можна было б будаваць кар'еру ды проста быць шчаслівымі. За кратамі яны трымаюцца нязломна. А на волі іх чакае мноства журналісцкіх узнагародаў, а таксама родныя, блізкія і калегі. Мы чакаем і верым, што ў Каці і Дашы ўсё яшчэ атрымаецца, а турма стане досведам сапраўдных журналістаў, для якіх годнасць прафесіі вышэй за ўсё. Сергей Падсасонны, да сустрэчы ў эфіры.